Будаўніцтва новага мікрараёна ў Вецы – гэта пра сучасныя тренды і нетыповыя архітэктурныя ідэі. Аб панельных скрынках час забыцца, упэўнены будаўнікі. Над аб'ектам працуе звыш сотні чалавек. Праца не спыняецца нават у выхадныя дні. Пры неабходнасці гатовыя прыцягваць яшчэ больш спецыялістаў. Кровельные работы завершены на 60%. В данный момент ведутся работы по штукатурке помещений. Приступили и к чистовой отделке. Значит, по инженерии 2 подъезда готовое отопление. Сучасны жылы комплекс разлічаны на 18 домоў. Першы здалі ў 2024. Кватэры атрымалі 17 шматдзетных сем'яў і маладыя спецыялісты, якія прыбылі па размеркаванні ў Веткаўскі район. В этом году планируется завершить строительство 60-квартирного жилого дома и приступить к строительству, начала строительства 30-квартирного жилого дома, который будет также распределен среди специалистов. На сегодняшней действующей проектной документации здесь насчитывается 18 многоквартирных жилых домов на 101 квартиру. Это ориентировочно 1600 человек, которые будут тут проживать. Общая площадь 43,5 тысячи квадратных метров. С ходом работ над новой жилой просторой азнаёміўся Руслан Пархамович, помощник президента инспектор по Гомельской области, даў спецыялістам экспертныя рэкамендацыі па ўкараненні перадавых інфраструктурных рашэнняў. Адно з галоўных патрабаванняў – стварэнне зоны, свабоднай ад аўтамабільнага руху. Обращать внимание на повышение комфортности проживания вне зависимости от места расположения жилых комплексов, безусловно, и это уже не какой-то новомодный тренд, это уже правило жизни. Жить комфортно. Дворы без машин – это уже норма. Это не только нечто эксклюзивное из Минска. Так уже строят везде. Поэтому и в Ветке должны происходить точно такие же процессы. Завяршэннем будаўніцтва свае жыллёвыя ўмовы палепшаць сотні сем'яў. Асаблівую ўвагу нададуць сацыяльнай падтрымцы. Ключы ад новых кватэр атрымаюць шматдзетныя сем'і, маладыя спецыялісты і дзеці, якія засталіся без апекі бацькоў. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».